Лукашенко сустрэўся з міністрам замежных справаў Нікарагуа Дэнісам Манкадам Каліндрэсам. Гаварылі пра новы ўзровень узаемадзеяння, ды згадалі супрацу з так званымі сябрамі дыктатара з Лацінскай Амерыкі. Я, когда думаю о Никарагуа, всегда думаю о том, что это такая далекая, такая близкая для нас страна. Если давать в общем оценку наших отношений, должен сказать, что у нас необъятный край работы. Нам очень многое предстоит сделать, чтобы вывести наши отношения на самый высокий уровень. Примеры тому есть. Возьмите Кубу, Венесуэлу, другие государства Латинской Америки, с которыми мы имеем очень тесные не только политические, но и торгово-экономические отношения. З нами на сувязі Алесь Чайчыц, эканаміст, публіцыст і аўтар тэлеграм-каналу «Радыё Чайчыц». Спадар Алесь, вітаю, добрый вечер. Добрый вечер. З эканамічнага пункту гледзіша, перад усім, наколькі можа быць перспектыўным гэтая супраца, на ваш погляд? Ну, перспектывы гэтай супрацы абмяркоўваць гэта трохі, ну, нават дзіўна і камічна трохі, таму што, ну, просто паглядзець на геаграфічную адлегласць, паглядзець на просто на нейкую натуральнасць гэтых сувязяў, і просто паглядзець на тое, а што, ў прынцыпе, Беларусь можа там прыўнесці туды. Гэта, ну, гэта ўсё вельмі, гэта ўсё выключна палітычна матываваныя рэчы, таму што гэта вось сустрэліся два адзіночыства, дыктатарскія рэжымы, якія вось уваходзяць у такое вось кола маргіналаў сусветных, якім у іх няма проста іншага выбару, акрамя як спрабаваць нешта хаця б зрабіць супольнае альбо нешта выдумаць, што яны маглі б зрабіць супольнае. Ніякіх натуральных эканамічных інтарэсаў тут, канешне, няма. Але ж, канешне, казалі пра гэтак званы нікарагуанскі канал, дарэчы, які ўжо будуюць, спрабуюць пабудаваць з 2012 года. Беларусь ніколі не ўдзельнічала ў будаванні такіх праектаў, уласна, то што тады вопыт, які вопыт можа Беларусь прыўнесці вось у гэты праект, на ваш погляд? Гэта для мяне таксама вялікая загадка, што Беларусь павінна туды прыўнесці. Таму што няма вопыту ані інфраструктурных такіх вось праектаў спецыфічных, ані, скажам, вырабніцтва тэхнікі канкурэнтаздольнай. Ну, можна сабе ўявіць, што некую тэхніку Беларусь туды магла б паставіць, якую б закупілі б кітайцы, бо праект вельмі велізарную ролю тут грае зноў жа Кітай. Калі Кітай за свае грошы будзе гатовы заплаціць за гэта і ў такой форме выступіць зноў жа спонсарам і лукашэнкаўскага рэжыму, і нікарагуанскага рэжыму. Ну, за кітайскія грошы гэта можа адбыцца ў нейкай такой імітацыйнай, скажам так, форме. А натуральна, зноў жа, Беларусь тут мала што можа зрабіць. Гэты праект, ён гістарычна быў вельмі такі неадназначны, кантраверсійны, і эканамічная яго мэтазгоднасць пад вялікім пытаннем, і экалагічныя вельмі праблемы, звязаныя з гэтым праектам, таму што ён, калі вы карту там бачылі, ён, гэты канал мае ісці праз самае вялікае возера, якое з'яўляецца галоўнай крыніцай свежай вады для Нікарагуа. І калі гэта спалучыць з акіянамі, там уся там і для біясферы вялікія парушэнні, могуць быць экалагічныя праблемы. Зноў жа, перасяленні людзей там вялікія маюць адбывацца ў ходзе гэтага будаўніцтва. Таму стаўленне да гэтага праекта ў самім Нікарагуа вельмі неадназначнае. І праект такі сам па сабе вельмі хісткі, а беларускі ўдзел у гэтым, ну, ён дадае пэўнай гратэснасці, пэўнай карыкатурнасці ўсёй гэтай справе. Калі мы кажам пра некія інтарэсы Александра Лукашэнкі за мяжой, мы адразу згадываем апошнія ягоныя візіты, да прыкладу, у Зімбабве, дзе лукашэнкаўцы дабываюць золата. Таксама раней былі такія падобныя праекты у Венесуэле, там таксама гаворка шла пра дабычу нафты для Беларусі. У сваю чаргу, там, калі мы кажам пра Туркменістан, там было будаванне таксама калійнага камбінату, і там ужо зараз цяпер працягваюцца судовыя спрэчкі на гэты конт, таму што, ну, ўласна, Туркменістан патрабуе ў Беларусі праз суд міжнародны пакрыць суму выдаткаў, і гэта гаворка пра 1 мільярд долараў.
Тут, спадар Алесь, што можа прывабліваць Александра Лукашэнку ў Нікарагуа, якія там могуць быць інтарэсы беларускага дыктатара, пра якія можа быць карысныя выкапні і можа ісці гаворка? Асабліва ні пра што гаворка не ідзе. І пры тым, што калі нават з тым, што кажаць, калі, што ты сакалі альбо нафты, там хаця б у Беларусі ёсць нейкі вопыт, улічваючы там здабычу, якая адбываецца ў самой Беларусі. Тут увогуле гэта чыстае, ну, мне здаецца, гэта чыста такія словы, чыста рыторыка, таму што гэта палітычны хаўруснік Лукашэнкі, палітычны хаўруснік Пуціна і Кітая, гэта нікарагуанскі рэжым. І таму, ну, хоць бы што з імі прыдумаць, хоць бы неяк паўдзельнічаць, і хоць бы купіліць кітайскія грошы, якія выдаткоўваюцца на вось гэты праект каналу. Яшчэ адну тэму, якую варта было падмеркаваць, спадар Алесь, гэта саміт Вялікай Сямёркі, вось лідары краіны асудзілі ядравы шантаж Крамля, у тым ліку намер размясціць у Беларусі тактычную ядравую зброю. Гэта вынікае з супольнай заявы, прынятай на падставе першага дня саміту ў японскай Хірасіме. Удзельнікі сустрэчы заклікалі расійскія ўлады спыніць агрэсію ва ўкраіне ды цалкам вывесці свае войскі з яе тэрыторыі. Лідары краінаў Вялікай Сямёркі абяцалі даваць фінансавую, вайсковую, гуманітарную і дыпламатычную дапамогу ўкраіне столькі часу, колькі спатрэбіцца, а таксама дамовіліся ўзмацніць санкцыі супраць Расіі і спыніць спробы іх абысці. Сёння ж стала вядома, што Міністэрства гандлю ЗША пашырыла абмежаванні на расійскі і беларускі экспарт тавараў. У санкцыйны спіс трапілі больш за 1200 пазіцыяў. Санкцыі супраць Расіі ўвяла і Вялікая Брытанія. Яны закранулі 86 расійскіх юрыдычных і фізічных асобаў, у тым ліку звязаных з вывазам украінскага збожжа. Як эканамічна спадараліся гэтыя буйнейшыя эканомікі свету, я маю на ўвазе лідары Вялікай Сямёркі, могуць аказаць санкцыйны ціск на Расію і такім чынам прыціснуць у эканамічным сэнсе таксама і рэжым у Мінску, на ваш погляд? Вось працягваецца здушэнне расійскай эканомікі паступова. Сёння ўвялі санкцыі ўжо супраць недзяржаўных, прыватных буйных карпарацый, якія некалі былі і на біржах у Лондоне, то бок такі больш-менш респектабельнымі былі. Вось б'юць па ўсіх кампаніях, які з'являюцца крыніцай грошай для дзяржаўнага бюджэту, то бок ускосна фінансуюць ваенныя выдаткі. Паступова гэтае здушэнне будзе працягвацца, гэтыя санкцыі яны мець будуць эфект такі адкладзены, кумулятыўны, які накаплівацца будзе з цягам часу. Ну, але ў нейкі момант Расія ўстане перад тым, што грошай проста не будзе. І да гэтага ўсё гэта ідзе паступова крок за кроком. Яшчэ таксама, вось калі кажуць пра размяшчэнне ядравай зброі ў Беларусі, то лідары G7 заявілі, што мы зноў звяртаемся да трэціх бакоў з заклікам неадкладна спыніць матэрыяльную падтрымку расійскай агрэсіі. У адваротным выпадку ім давядзецца сутыкнуцца з сур'ёзнымі наступствамі, адзначаецца ў гэтым дакуменце. Якія могуць быць наступствы, на ваш погляд, спадар Алесь? Ну, тут, калі ідзецца пра нуклеарны шантаж і пытанне нуклеарнай зброі, гэта ўжо такі, ну, гэта ўжо не жарт, гэта ўжо такі, ўжо рыторыка часоў халоднай вайны. Ну, тут, як, тут на што хопіць фантазіі і на што хопіць лабійскіх рэсурсаў у Расіі, каб гэтаму супрацьстаяць? Чым больш будзе такой жорсткай рыторыка, чым тым слабей будзе аргументацыя і магчымасці расійскіх лабістаў на захадзе, і тым меней у іх будзе шансаў, каб гэта нешта спыняць. Ну, пакуль што клінч такі працягваецца, але сілы, канешне, заведама няраўныя. Расія залежыць ад сусветнай эканомікі. Расія была натуральнай часткай сусветнай эканомікі, але не вырашальнай такім, не вырашальным злучвом у гэтай вось сістэме. Ну, вось зараз будзе адбывацца пакаранне усімі магчымымі метадамі, у тым ліку, таму што гэта справа прынцыпа, таму што гэта вось мы бачым, што вось была сістэма міжнародных адносінаў, і тут гэтая сістэма, гэтыя правілы былі жорсткім і нахабным чынам парушаныя, і тут ужо
для сусветной системы уже справа иммунитету на это отреагировать так, как больше никого не было повадно. Але у всех... Спадаралесь, але у всех возникает пытание. Война уже идет больше за год, и при этом супроти России уведены беспринциповые. Попросту, ну, николи такого не было в истории, такого колькости санкционных обмежеваний. Однако экономика России протягивает працавать, протягивает у тым лику працавать на войну. Як это отбывается, чем это можно потлумачить? Ну, она протягивается, ну, потому что это великая экономика, и она сдувается, але поступово. И, скажем, для России снова стала реальностью там, дефицит бюджета державного. И причем за первый квартал Россия уже вычерпала той план по бюджетному дефиците, который был поставлен на весь год. Значит, у них уже ресурсов робится меньше и меньше. Конечно, это не, ну, санкции это не бомба, якая скинули, и она одразу там нанесла ту шкоду, якую планировалось. Это все поступово, это знищает перспективы экономики. Тому, ну, запасемся терпением, чем далее, тем будет горше и горше, мы робимся горше с каждым днем, с каждым месяцем. Будем сачыць, як далей будзе развівацца сітуацыя з эканомікай у Беларусі і ў Расіі. Вам дзякую вялікі за гэтую размову, спадар Алесь. Нагадаю, што з намі на сувязі быў Алесь Чайчыц, эканаміст, публіцыст і аўтар тэлеграм-каналу «Радыё Чайчыц».